Так, хто тут? Ні, не тое. Пошукаю я ще. О, добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Я тут книжками обклався. Олег – це для важної справи і вельми відказний. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Салют, Буслик. Привітання, Яна. Ти одразу несколько книжек читаєш? А хіба це цікаво? Усі сюжети у голові переплутаються і нічого не запомниться. Я зараз не читаю, а шукаю. Певну книжку хочеш почитати? А скажи назву, я допоможу тобі її знайти. Я не ведаю назви, але ти зможеш мені допомогти. Ну, Буслик, у тебе усе, як у одної відомої казці. Іди туди, не ведаю куди, принеси то і не ведаю що. Це правда. Я зараз бицем той молодець з казки. Ти якраз хочеш гэтую казку перечитати? Ой, ні. Я недавно якраз її перечитав. Я інше у книжках шукаю. Розказуй хутчэй, вельми цікаво доведатися. Я Тимофею допомагаю. Толькі не говори, што ў яго няма часу кніжкі чытаць. І за яго ты ўсё чытаеш і пасля змест пераказваеш. Не, што ты? У мяне адказная місія. Місія? Угу. Гучыць таямніча. Тимофей сказал, что ему дали задание у школе написать сочинение про сябра. І ён будзе пісаць пра цябе? Менавіта так. У працы трэба напісаць пра ўчынкі свайго сябра. Я ўпэўнена, што Тимофей цудоўна справіцца з заданнем. Я хочу, каб у Тимофея атрымалася выдатнае сачыненне. І трэба, каб ён напісаў самыя гераічныя ўчынкі. Толькі я не разумею, што ты ў кніжках хочаш адшукаць? Тыя самыя ўчынкі. Я хочу узгадаць гераічныя ўчынкі розных герояў і падказаць іх Тимофею. Будзе цудоўна, правда? Ты хочаш, каб Тимофей апісаў чужыя ўчынкі, быццам зрабіў іх ты? Менавіта так я придумаў. Табе моя ідэя не падабаецца, Яночка? Кепская ідэя. Чаму? Просто я не хочу подвесці свайго сябра. Хочу, каб ён напісаў значныя ўчынкі. Падманваць нельга. Атрымаецца, што спачатку падманеш ты, калі чужыя ўчынкі пералічыш. А потым яшчэ і Цімыч, калі гэтыя ўчынкі ў сваім сачыненні апіша. Ой, і праўда, падманваць дрэнна. Ну, тады скажу Тимофею, каб ён выбраў для сваёй працы іншага сябра, у якога ёсць сапраўдныя ўчынкі. Але Цімыч спецыяльна абраў цябе для свайго сачынення. Не, думаю, проста я сустрэўся яму сёння. Вось ён мне і прапанаваў стаць героем. Тады давай падумаем, хто можа стаць героем замест цябе? Ну, трэба, каб ён і сябрам Цімыча быў, і каб меў сапраўдныя ўчынкі. Можа, Топа? З Топам столькі гісторый кожны дзень адбываецца. Толькі ўсе яны звязаны ці з цукеркамі, якія ён ніяк падзяліць не можа, ці з тым, як ён гучна сварыцца за цацкі, а потым яшчэ не размаўляе. Учынкаў многа, але нічога значнага. Тады можа... О, няхай пра Рысю напіша. Яна цудоўная спартсменка і ўсіх да фізкультуры прывучае. Сапраўды, прапаную пра Рысю напісаць. Ой, а можа ты, Яночка, хочаш, каб Цімыч пра цябе напісаў? Мне было б прыемна, але чамусьці ён выбраў менавіта цябе. Кажу, гэта проста незнарок атрымалася. Проста сустрэў мяне і ўсё. А цяпер я магу сябра падвесці, таму што нічога значнага ў маіх учынках няма. Ой, тым больш гераічнага. Добрый вечер, мои гуделки-гляделки милые. Добрый вечер, Надейка-чародейка. Прывітанне, Надзеечка. Ой, як своечасова ты з'явілася? У нас тут складанае пытанне. Так,
Расказвайце ўсё ў падрабязнасцях. Я абавязкова дапамагу сваім маленькім. Нашему Тимофею дали задание ў школе Так. написать сочинение про сябра. И он выбрал буслика, Цудоўны выбар. Нічого цудоўного. Гэта чаму? потому что трэба написать про учинки сябра. А учинкаў сапраўдных у мяне няма. Буслик хотел у книжцы какие-нибудь героичные учинки подглядеть, каб про их написать. Так. Але гэта несумленна. Сапраўды, кожны адказвае за свае ўчынкі. Учинками я похвалиться не могу. Але мне так не хочется подводить Тимофея. Буслічак, тое, што ты не хочаш падводзіць свайго сябра, гэта ўжо ўчынак. Менавіта так і паступаюць сапраўдныя сябры. Я заўсёды так раблю. Буслічак, а чаму ты не хочаш успомніць, як ты падтрымліваў Тимофея, калі ён захварэў і хваляваўся, што з-за гэтага ён прапусціць навуковую канферэнцыю? Буслик, а ты ж яшчэ мацней за ўсіх апладзіраваў спектаклю школьнага тэатра. Ну, вядома, Тимофей там цудоўна сыграў. Буслічак, ён адчуваў тваю падтрымку і таму яшчэ ярчэй сыграў сваю ролю. Буслик, а ты сапраўды лепшы сябар. Думаю, што гэтыя гісторыі Тимофей якраз і апіша ў сваім сачыненні. Ну, але ў гэтым нічога гераічнага няма. Буслічак, затое яны сапраўдныя. На такіх учынках і трымаецца сяброўства. Ну, дзякуй, Надзейка, што дапамагла. Цяпер я ведаю, што не падвяду Тимофея. Вось і цудоўна. А зараз давайце глядзець мультыплікацыйную казку. Давайте. Ой, а зараз, мае гудзелкі-глядзелкі, час рыхтавацца да сну. Чистим зубки, мыем тварыкі, а потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Цікавых сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.